Чеське телебачення, Шумавське слаття, представляє серіал Аж наверх полетник, Мадла і Туп. Найде хто гля. Як Мадла і Туп заблукали у болоті. Найде хто гля. Не тебе і себе. Одного ранку Туп убачив, що яни з Мадлою на горній луговині не одні. Вакол пасвівся статок оленів. Близився час гону, і рогаті олені починали хвалюватися. Коли наближалися лані з оленянятами, кожен хотів себе показати. Гэта були ще не сапраўдныя бойкі, хутчэй выпрабаванні сілы. Олені зауважили рысяня і шчаня тільки тоді, коли Мадла почала їх провокувати. Яна ж належала до породи собак, які привучені полявати на буйную дичину. Туп був більш осторожний. Хоч рысь так само полює на оленів, але вибирає слабейших чи хворих. Туп марно шукав на лузі придатного суперника. Нават оленяня у параўнанні з ім было агромністе. Лесніков собака був баварскі ганчак, як і Мадла. Сёння ён так спяшаўся з гаспадаром на абыход, што нават паснедаць не паспеў. Ад вясны да восені за леснічоўкай пасвіўся статак коз і авечак. Тупа найбольш зацікавілі малыя ягняты і казляняты. Ён хотел не у прыкмет до их наблизиться, але Мадла подбухторвала его. «Хадем, погуляем с ними у догонялки». Туп раптом почул курыное квахтанне. Хиба перед гэтым голосом можно устоять. Жывёлу можна ганяць, але чапаць яе нельга. Глядзі, вось так, паказвала Мадла. Хто ведае, як бы гэта скончылася для беднай курыцы, калі б прыручаны крумкач, надзейны свойскі вартаўнік, не загадаў атаку. Выганіце гэтых бадзягаў, пракаркаў ён. Сябры адразу ўзялі ногі на плечы. Але і галодныя яны не засталіся. Гэта ж не наш сабака, дзівілася леснічыха. І адкуль тут рысяня? У даліне непадалёк ад леснічоўкі хавалася небяспечная дрыгва. Калісьці праз яе хадзілі толькі браканьеры і кантрабандысты з суседняй Баварыі, але сёння ніхто ўжо не ведае дарогу, якая пятляла па багне
поміж глибокими продоннями. Уночі поміж рідкими деревами і низькими сосонками часом показувалися дивные агентчики. У гэтыя небяспечныя мясціны забрылі Туп з Мадлай. Ні водзін з іх, на шчасце, не быў такі цяжкі, каб праваліцца ў парослую мохам багну. Мадла зразумела, што не можа знайсці дарогі з мокрага лабірынту. Да таго ж туман, які прыходзіў з гушчару, засціў балота. Здавалася, што Мадлу і Тупа з усіх бакоў атачае вада. «Вада, паўсюль вада, у мяне ўсе лапы мокрыя», – скардзіўся Туп. «Калі ты не ведаеш, куды ісці, я сам знайду дарогу». Ён пакіраваў у адваротны бок, а Мадла пабегла за ім. Але ж крыху спужаўся, калі ліснічыха паказала яму, куды пабеглі Мадла з Тупам. Гэта была дрэнная навіна. Але ж гэтыя небяспечныя мясціны ведаў. Як толькі зямля пад нагамі пачала калыхацца, ён вярнуўся назад. Тут ужо Мадла і Туп мусяць даць рады самі. Рысіку ўжо даўно надакучыла цёгацца па дрыгве. Ён хацеў вярнуцца да Мадлы. Яшчэ не хапала, каб яна згубілася, спалохаўся ён. Але Мадла сустрэла яго радаснай навіной. Яна знайшла дарогу, якая прывяла іх у балота. Цяпер яны лёгка трапяць назад і знойдуць сухое месца, каб і сёння. Добра выспацца. Пейсек, цо вычіа, штека, камуше, тихо шап. Кдо пак, а где на не чека, добры дому ты кап. Растіну лапуху, висі то ве вздуху, досі то бронсі драп. Фенка а коцурек, рисі, Мадла а тяп.